Да інших тем. Нідзе не працавалі, зато прымалі актыўны ўдзел у масавых беспарадках. У Жлобіні затрыманыя браты, якія пасля выбара ў кампаніі прыяцеляў на цэнтральнай плошчы горада кідалі ў аўтамабілі праваахоўнікаў тратуарную плітку, камяні і арматуру. Усё, што адбывалася, суправаджалася відэаздымкай на мабільныя тэлефоны і ў наступным размяшалася ў дэструктыўных тэлеграм-каналах. На кадрах падзей у Жлобіні, які адбываліся 10 і 12 жніўня. Ну так получалось, что мы могли быть не в первом ряду, но когда все бежали, потом мы оказывались то в первом, то это. Да, кричали там, ну, камнями кидались, короче, тоже, да, бутылками камнями кидались. 4 и 5 листопада супрацовники управления по борьбе с коррупцией и организованной злочинностью при подтримке сил АМАПу затримали двух 22-годовых порушальников, братов-близнятов. Або два ранее судимые за хулиганство нигде не працуют. С какой целью доехал? С целью... Половина, наверное, поучаствовать, половина посмотреть вообще, что это такое. Поучаствовать в массовых беспорядках? Да, да, побегать, по нервы себе пощекотать. Ну и в конце концов бросались сотрудников, которые шли по той стороне. Супраць хлопцаў распачата крымінальная справа за парушэнне правілаў грамадскага парадку, непадпарадкаванне патрабаванням міліцыі, дзеянні, якія прывялі да парушэнняў работы спецтранспарту. Санкцыя артыкула прадугледжвае арышт або пазбаўленне волі на тэрмін да 2 гадоў. А зараз браты ў статусе падазроных. Адзін з іх – удзельнік праварадыкальнай каляфутбольнай фанацкай групоўкі.